Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра кветку. І сёння мы з вами размаўляем пра досыць такую вядомую інсталяцыю, якую мы бачым кожны год у касцёле на свята Божага нараджэння. Размова пойдзе пра стаенку або батлейку. Дарэчы, існуе рускае слово «вертеп», але яно мне не падабаецца, бо мае такіх два сэнса. Вось таму я прапаную ўсё ж такі карыстаць ці стаенка, ці батлейка. І, канешне, калі мы кажам пра стаенку, перш за ўсё мы сэнсуем тыя яслі, тую калыску, у якой нарадзіўся Езус, куды яго паклала яго мама, Найсвяцейшая Панна Марыя. І калі мы кажам пра стаенку, то заўжды уяўляем, што мы там бачым. Гэта сама калыска, гэта сена вакол гэтай калыскі, маленькі Езус, яго мама Святая Марыя, яго тата святы Юзеф, побач могуць прысутнічаць пастушкі, якія пасвілі статак ды прыйшлі. Таксама гэта могуць быць яшчэ і 3 каралі, якія прыйшлі з дарамі да маленькага хлопчыка Езуса. Канешне, жывёлы побач. Пра тое, што дакладна там павінен быць невялікі ослік, на якім прыехала святое сямейства, і дакладна мы ведаем, што там павінен быць вол, бо пра гэта нам распавялі так крыху незвычай у Евангеліі. Але, дарэчы, таксама у батлейцы, у стаенкі могуць прысутнічаць і іншыя асобы, якія маюць нейкае дачыненне да геаграфіі, напрыклад, таго ці іншага месца, дзе ўсталёўваецца гэтая батлейка, ці ўвогуле мець нейкае такое гістарычнае значэнне для людзей. Канешне, могуць прысутнічаць яшчэ і анёлы, і, канешне, бэтлеемская зорка. Дарэчы, існуе меркаванне, што вось першую такую стаенку зладзіў святы Францыск Асіскі. Гэта было прыкладна па адным звесткам 1223 год, па другім 1228 год. Ёсць розныя абмеркаванні, што ж там правільнае, што ж там неправільнае, таму ўжо ў кожнага няхай будзе сваё. Мне, дарэчы, здаецца, што ўсё ж такі гэта быў 23 год. Бо менавіта тады ён ездзіў у Палесціну па святых месцах, і ён вяртаецца у Італію, ён такі узрушаны, узбуджаны, усім пабачаным. І вось, каб правесці такую евангелізацыю, ён вырашае зладзіць стаенку. Дарэчы, як жа выглядала першая стаенка? Гэта была калыска. Яна была пустая, Езуса там не было. Таксама там не было яго мамы і таты. Побач былі толькі жывёлы, якіх прывялі на менавіта першае месца першай стаенкі. Пра гэта вельмі дакладна распавядае святы Бонавентура ў сваёй працы, якую ён напісаў у 1260 годзе, калі я не памыляюся, і ён там апісвае жыццё святога Францыска. То есть нам дакладна вядома, што вось такі недахоп людзей там крыху быў. Але, нягледзячы на ўсё гэта, сама ідэя стаенкі, сама вось гэта сімвалічнасць, яна так спадабалася, што людзі пачалі карыстаць вось гэту інсталяцыю для такой дальнейшай, як кажуць, евангелізацыі. І яна пайшла крочыць па свеце. Дарэчы, вось першае месца, дзе была зладжана вось гэтая стаенка, самая першая батлейка, гэта мястэчка Грэча у Італіі. Дакладна вельмі цікава распавядае, як выглядала гэтая першая стаенка. Ёсць такая карціна, такі абраз вядомага мастака Джотта. Ён напісаў у 1290 годзе, то есть крыху пазней за рэальныя падзеі, і сапраўды там святы Францыск кладзе гэтага маленькага Езуса у калыску, і побач няма ніякіх іншых гістарычных персон наконт маці ці бацькі Езуса. Але немаўлятка ўжо ёсць у яго руках.
Калі я кажу, што ўсё так спадабалася і людзі пачалі гэта шырока карыстаць, то сапраўды з'явіўся і сам Езус у выглядзе, магчыма, нейкай лялькі, магчыма, гэта была некая скульптура, так, вось, магчыма, з дрэва выразалі. Ён ўжо з'яўляецца. І, канешне, калі нараджаецца дзіця, дзе ж яго мама? З'яўляюцца Марыя і Юзаф. І дакладна гэта нам так вельмі яскрава адлюстроўвае тое, што вельмі знакаміты скульптар 11 стагоддзя, вось ён 1290 год, вось гэта менавіта той год, калі была створана першая архітэктурная такая, так, стаенка, стварыў вельмі вядомы скульптар тагачасны Арнольда ді Камбіо. І зараз гэта Санта-Марыя Маджоры знаходзіцца. Вось там мы можам пабачыць, уже менавіта з камня зроблена краватка для Езуса, вось гэта так, калыска, Марыя, Юзаф, ёсць 3 каралі і вол, і ослік, але яны зроблены па шыю. Яны нібыта ляжалі ў сені, яны не маюць вось такога вялікага цела. Вось такая цікавостка. І сапраўды гэта зараз існуе, і гэта нам сведчыць пра тое, што ўжо пачалі з'яўляцца фігуры. Гэта крочыць па ўсёй Італіі. Гэта ідзе па-за межы самой Італіі, распаўсюджваецца з місіянерамі па ўсім каталіцкім краінам, па ўсім каталіцкім парафіям. Людзі пачынаюць усталёўваць такія невялікія хатнія стаенкі. Гэта таксама шырока распаўсюджана ў тыя часы. Але найбольш яскрава стаенка расквітнела, калі можна так сказаць, у 15-16 стагоддзі ў Неапале. Бо тады людзі мелі грошы, яны верылі вельмі фанатычна, калі можна так сказаць, з вялікім задавальненнем, станавіліся нейкімі фундатарамі касцёлаў, так, і яны хацелі надаць найбольшай такой прыгажосці і яскравасці вось гэтай стаенкі. Таму ж, пэўне, дзесьці з 17-16 нават стагоддзя мы бачым не стаенку часоў Палестыны, калі нарадзіўся Езус, так, а вось менавіта часы праўлення дынастыі Бурбонаў. Там з'яўляюцца і золата, і срэбра, і каштоўныя камяні, і жэмчуг, перліны, так, і шматлікая вышыўка. Сельская мясцовасць некуды знікае. І мы бачым, што Езус нараджаецца вельмі такіх нетанных умовах. І калі людзі, яны, нібыта спаборнічаюць паміж адны з адным, вось хто найбольш багацейшы, ды як там ушануе пана Езуса, пачынаюць з'яўляцца і іншыя асобы ў стаенкі. Напрыклад, кралі пачынаюць набываць слуг. І дзесьці, можа, чалавек нават 10 магло з'явіцца слуг у кожнага караля. Пачынаюць з'яўляцца іншыя жыхары Эўдэі, пачынаюць з'яўляцца іншыя жывёлы, якія таксама маглі знаходзіцца падчас Божага нараджэння ў гэтай пячоры, так? З'яўляюцца птушкі. І гэта ўсё ідзе да таго, што пачынаюць сладкаваць жывыя стаенкі, дзе побач з Езусам і святым сямействам, так, яго сям'ёй, знаходзяцца ўжо заможныя спадар ці спадарыня. І, дарэчы, калі мы кажам, што ўсё ідзе да жывых стаенак, то ўжо не нейкая лялька адлюстроўвае тую ці іншую там княгіню, а ўжо сама княгіня з'яўляецца самаўласна, прыходзіць, удзельнічае у такой стаенкі. Канешне, гэта не ўсім падабалася, і іх пачынаюць саромець. Таму вось вобраз гэтай жывой стаенкі, калі яны самі ўдзельнічаюць, гэты заможныя людзі, ён застаецца, але змяняецца агульная, як кажуць, карціна, так? Яны пераносяцца ўжо ў такую сельскагаспадарчую тэматыку, ладзяць некую вясковую такую мясцовасць, і вось там яны ўжо ў выглядзе сялян побач з толькі што народжаным Езусам. Як мы ўжо казалі, сама стаенка, сама батлейка, яна ўвогуле адлюстроўвае не які-небудзь момант нараджэння Хрыста, а ўвогуле савакупнасць гэтага сабыцця.
І калі мы кажам пра стаенкі, то трэба распавесці, што яны бываюць рознымі. Як я ўжо казала, бываюць жывыя стаенкі, калі прымалі ўдзел у іх жывыя сапраўдныя жывёлы і сапраўдныя людзі. Ёсць стаенкі, якія былі механічнымі. Гэта было досыць так модна, калі можна так сказаць. Яны былі статычнымі, і частка герояў, якія ўжываліся ў гэтых стаенках, яны маглі рухацца, бо там былі спецыяльныя механізмы, якія гэта дазвалялі. І калі мы кажам пра такое аніміраванне, калі гэтыя персоны стаенкі маглі рухацца, то гэта простых людзей натхніла да чаго? Што герояў гэтай стаенкі адмыслова слажылі ў скрыню ды паняслі далей па населеных пунктах. Канешне, я зараз звяртаю увагу на нашу беларускую батлейку. Менавіта з гэтых прататыпам такой батлейкі з'явіліся механічныя стаенкі. І яны трапілі да людзей самых простых, якія, напрыклад, не маглі дабрацца да касцёла, ці штосьці такое. Так атрымалі мы батлейку. Скрыня, у якой знаходзіліся галоўныя героі Божага нараджэння ў выглядзе ляляк, і ладзілася гэтая стаенка, але ў такім інтэрактыўным стылі, калі разыгрывалася менавіта сцэна Божага нараджэння. Гэта батлейка. Батлейка, дарэчы, ад Бэтлеем. Але калі мы кажам яшчэ пра батлейку, то ёсць шматлікія цікавосткі. І гэта звязана, канешне, з тым, у якой краіне мае месца быць тая ці іншая батлейка. Перш за ўсё, я кажу пра сантонаў. Гэта персанажы, якія з'яўляліся ці жыхарамі, ці нейкімі гандлярамі, ці рамеснікамі Праванса. І так гэта жыхарам Праванса спадабалася, што яны іх заўжды карыстаюць. Калі мы наведаем нейкія парафіі ў Правансе, то мы пабачым яшчэ і мясцовых жыхароў, якія трымаюць удзел у батлейкі. Канешне, гэта можа быць як жывая батлейка, так і вось такая інсталяцыя, якую мы ведаем, як ладкуюць. Вельмі цікава, што калі мы святкуем Божае нараджэнне, увогуле не ва ўсіх краінах пануе зіма і ляжыць снег. Напрыклад, у Аўстраліі якраз падчас Божага нараджэння гэта самая гарачая такая пара, як кажуць, самая спёка стаіць несусветная. І калі там ўжо казаць пра тое, што павінен быць снег ды елкі і гэтак далей, неяк цяжка гэта ўявіць. Таму у Аўстраліі ўжыты яшчэ і мясцовыя жывёлы. У стаенкі мы можам пабачыць не толькі осліка ды вала, гэта яшчэ будуць, напрыклад, коалы ці кенгуру і гэтак далей. І увогуле гэта нагадвае такую, хутчэй, менавіта сцэну Божага нараджэння. Дарэчы, згоду на той, каб ужывалі мясцовых жывёл, даў сам архіепіскап Мельбурна. Гэта з яго згоды ужываюць кенгуру, каал, дзесьці, дарэчы, у афрыканскіх краінах ужываюць нават сланоў. Нават яны там прыйшлі пакланіцца Езусу. Але найбольш такой вялікай цікавосткай, напэўна, для мяне з'яўляецца ўсё ж такі Чэхія. Бо там існуе некалькі музеяў, якія захоўваюць стаенкі ўжо з 16-го да пачатку 20-го стагоддзя. Іх больш за 400. І яны там захоўваюцца, іх даглядаюць, усё гэта вельмі прывабна выглядае. Там шмат механічных стаенак. І цікава яшчэ і тое, што паміж іншым ёсць і такі нібыта аддзел гэтага музея, дзе ёсць стаенкі з паперы. Як кажуць, стаенка для бедных. Бо набыць усе фігуры, напрыклад, ці зладзіць нейкую механічную стаенку, гэта было досыць так па грошах накладна для сям'і. І людзі пачалі майстраваць стаенкі, асабліва вось гэтай калыскі з паперы. І ў гэтым музеі захоўваецца у Чэхіі досыць шмат менавіта гэтых калысак, гэтых стаенак, якія зробленыя з паперы і зроблены вельмі вядомымі людзьмі. Гэта і мастакі, гэта і пісьменнікі, гэта і скульптары. Усё гэта можна там пабачыць. Вельмі цікава, што аўтар
працы вось яго вядомая «Бравы салдат Швейк» Йозеф Лада. Дарэчы, там таксама знаходзіцца гэтая калыска з паперы, якую ён сам зладзіў. І там жа захоўваецца самая вялікая стаенка, якая ўнесена, механічная стаенка, у кнігу рэкордаў Гіннеса. Аўтар яе Томаш Грыза. І вось дакладна, каб я не памылілася, яна змяшчае 1398 фігур людзей і жывёл, і 132 з іх рухомыя. Даўжыня 17 метраў гэтай стаенкі, а вышыня 2. Вось. Але мы кажам, калі пра стаенкі, яшчэ ёсць цікавостка, што ў адным з чэшскіх гарадоў стаенкі ладзяць з пернікаў. Іх выпякаюць кожны год новыя, ладзяць яслі, усе фігуры, якія ўжываюцца ў стаенкі, гэта таксама пернікі. Традыцыя гэта пайшла досыць така маладая, 1972 год. І вось ладзяць пернікавую стаенку кожнае Божае нараджэнне, а пасля свята ўжо харчуюцца гэтымі пернікамі. Калі мы крочым далей па краінах, то, канешне, ёсць яшчэ ўвогуле фантастычная, на мой погляд, з'ява. Гэта таварыства у Злучаных Штатах Амерыцы, так, гэта таварыства сяброў ясель, калі можна так сказаць, сябры стаенкі. Кожныя 2 гады яны ладзяць вялікія канферэнцыі, дзе грунтоўна абмяркоўваюць, што ж новага свет пабачыў вось у інсталяцыях гэтых гістарычных і хрысціянскіх падзей. Ось нават такое таварыства маем. Ёсць, канешне, і такія нейкія моманты ў гісторыі стаенак, калі ўжо так глядзець, якія, нібыта маюць такую адмоўную рысу. Канешне, тое, што жывыя стаенкі ўжывалі жывёл. Так вось, ахаўнікі гэтых жывёл, яны былі вельмі супраць, і шмат у якіх краінах нельга выкарыстоўваць жывых жывёл сапраўдных у стаенках, бо ёсць меркаванне, што людзі такім чынам здзекуюцца з жывёлы, вось калі яе прыводзяць у батлейку. Цікава, што быў такі скандальны судебны працэс у Великабрытаніі, бо ў 2004 годзе зладзілі стаенку, фігуры ўсе былі зроблены з воска, але, канешне, яны нібыта адыгрывалі тую ці іншую гістарычную там постасць, але твары гэтых фігур былі мясцовыя знакамітасці, акторкі, спевакі і гэтак далей. Таму былі ўзрушаны людзі, што як там некі Анджеліна Джолі ды Брэд Піт, гэта святое сямейства. Як так? Быў судебны працэс, досыць такое громкае дзела атрымалася. Дарэчы, калі мы будзем казаць яшчэ і пра судебныя працэсы, то таксама, так хутка, блізка да нас па часе, 2004 год, калі я не памыляюсь, у Каталоніі існуе такая традыцыя, што паміж усіх іншых персанажаў гэтай стаенкі, якія там могуць з'явіцца, пра якіх мы ўжо шмат пагаварылі, з'яўляецца такая дадатковая фігура, яе завуць Кагамер. А што робіць гэты чалавек? Часцей за ўсё, канешне, гэта не фігура, ён намаляваны. Вось, падчас стаенкі ён ходзіць у прыбіральню. Вось гэта такі туалетны гумар, калі можна так сказаць. І вось гэта такая нацыянальная асаблівасць. І толькі у 2004, калі я не памыляюсь, годзе, вось мэр, губернатар, калі можна так сказаць, Каталоніі замовіў простую стаенку без гэтага персанажа. І людзі былі ўзрушаныя, што як так. Канешне, у нашым нейкім такім свеце, у якім мы жывем, гэта абражае Пана Бога, а там здавалася людзям, што гэта вельмі смешна. Паміж стаенкай у вашым касцёле, як інсталяцыя, што ілюструе падзеі часоў нараджэння Езуса, і рэальным месцам у Бэтлееме існуе цесная сувязь. Распавядае пробашч парафіі беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, айцец Марыянін Вадзім Мізер.
Сёння на наши пытанні будзе адказваць отец марыянин Вадим Мизер. Хвала Христу, отец. На веки вечные хвала. Отец, распавядзіце нам, калі ласка, увогуле вось месца, дзе нарадзіўся Езус. Гэта ж рэальнае месца, яно сапраўды існуе на мапе. Вось можна кропку нават адзначыць, дзе гэта было. Ну, больш-менш так, можна гэту кропку так знайсці. Это Вифлеем, да, то есть падаюць біблійныя звесткі, гэта найбольш старшая крыніца, якой мы як бы наведваемся про то, дзе гэтае здарэнне адбылося, дзе нарадзіўся Христос. Евангеліст Лука про гэта ўзгадывае, што Марыя і Юзеф, яны ішлі, каб зрабіць перапіс, да, то есть і Марыі прыйшоў час нарадзіцца. Увогуле Лука, то есть гэта адзін евангеліст, які найбольш распавядае дакладна гэты момант нараджэння. Ну і, безумоўна, гэта Бэтлеем, можна сказаць, гэта было такое месца, дзе, напэўна, затрымоўваліся шматлікія людзі, падарожнікі, і вандравалі ў Іерусалім. Ну і, на жаль, то есть, калі ўсе гэта ішлі туды, то есть, не было і месца, каб там затрымацца. Марыя была цяжарнай, і яны, безумоўна, пайшлі, каб пераначаваць у чым. Ну, гэта адзінае, дзе можна было схавацца, гэта была звычайная пячора. То есть, пячоры яны былі шматлікія, не толькі гэта была нейкая адна. І ў гэтай пячоры там заўсёды па традыцыі захоўвалі пастухі свой статак. Па-першае, ночы увогуле той тэрыторыі яны халодныя даволі, можа быць, і можа быць дождж. Па-першае, гэты статак хаваўся ад гэтага холаду, там распалілася. Так, распалілася агонь. І таксама гэта было месца, дзе забяспечвалася статак ад дзікіх звяроў, да, што яны маглі напасці. І таму пастухі зганялі туды свой статак, застаўлялі яго, то есть нейкай там зыгарадкай, распалі вогнішча. І, безумоўна, можа, ў такое месца, то есть Марыя і Юзеф просто прыйшлі і папрасіліся, каб пераначаваць, да, з гэтымі вось пастухамі. Можа, нават не з тым, якія мелі аб'яўленні прыйшлі, да, але яны знайшліся ў гэтай дакладнай пячоры, да, і там Марыя нарадзіла. І таму, як бы, не ведаем дакладна, якая з гэтых пячор была, ну, але што гэта, напэўна, была пячора, то так, да, то есть, як бы, дакладную, можа, гэта была адзіная пячора ў Бэтлееме, можа, дзесьці была іншая, ну, але, сапраўды, гэта была такая існуючая пячора, такая, да, з каменя. І пра гэта нам распавёў вось менавіта Евангеліст Лука, да. Ён не апісвае, можа, гэта для гэта было для людзей неяк так банальна нават, ён не апісвае гэта падрабязна, да, то есть для тых жыхароў. То есть, дарэчы, я вось правільна разумею, што для нас сучасных людзей часам не важна, у якім роддоме ты нарадзіўся. То есть, дарэчы, і для самого евангеліста гэта таксама было неважна. Ён увогуле неяк так збольшага простымі словамі апісаў вось гэты момант нараджэння, дзе, як, і далей пайшла гісторыя пана Езуса. Так, это добрае параўнанне, да, што вельмі часта мы нават не памятаем, у якім там роддоме мы нараджалі. Да, то есть больш памятаем акалічнасці, як гэта было, як туды ехалі, як было пасля нараджэння і так далей. То есть менавіта пра гэта распавядае потым евангеліст. Але, дарэчы, вось існуе ж гэтае месца, так, якое зараз так з'яўляецца месцам паломнічества, так, вось куды ездзяць людзі. Што гэта за месца? Ну, цяпер, канешне, калі мы прыедзем, то калі я туды ехаў, думаю, зноў жа знаю, гэта будзе такі момант, што сапраўды нас прывезуць у нейкую такую пячору, там, да, то есть, і мы туды будзем неяк так заходзіць. Але калі нам паказалі гэта месца, гэта вялікі такі храм з белага каменя. Ён пабудаваны вось над гэтым гротам. Зрэшты, як над кожным месцам, звязаным з гісторыяй Хрыста, заўсёды ёсць нейкая святыня, большая, меншая. Гэта пячора, яна нібыта знаходзіцца ў самім храме. Да, то есть, як бы пад ім, над гэтай пячорай надбудаваны храм. І, канешне, уваходзіцца туды такімі вельмі маленькімі дзвярыма, то есть трэба так згібацца нават так, да, і пазней ты пападаеш у вялікую базыліку. Канешне, зноў жа, эта базыліка, яна спаўняла там розныя ў гісторыі свае функцыі. І калі паглядзім на гэтыя дзверы маленькія, то бачна, што гэтыя дзверы, яны з гісторыяй так зменшаліся. І я калі чую такую інтэрпрэтацыю, што спачатку былі вялікія дзверы, ну, каб можна было спакойна выходзіць, да, але пазней іх замуроўвалі па прычыне войнаў.
да, каб вораг не мог спокойно уехать у святыню, да, то есть рабілі маленькую для обороны, и потому гэта дзверы ўвесь так, каб калі не припыняюцца, вот две перабудовы былі, і засталася гэта такая маленькая, каб зайсці трэба сапраўды сагнуцца, ну і потрапляеш у такую великую базыліку, там трохнавую, калі не памыляюся. Яна калісь таксама была, спаўняла ролю якби таких там гандлю, наприклад, да, так само, як звичайно, да, такі стиль. Уваход у гэтую гроту адбываецца з двух бакоў, з правага і з левага. Я дакладна не памятаю, так, ну, трэба так успомніць, што у гэтым месцы, у самім гроце, то есть там маюць сваю частку касцёл армянскі, праваслаўны, каталіцкі, як, зрэшты, у кожнае месца, кожная нейкая хрысціянская рэлігія хоча, ну, крыху мець сваю тэрыторыю пры гэтым месцы, звязаным з Христом. Таксама і да, у гэтым месцы гэтыя рэлігіі маюць свае алтары. З правага боку, заўсёды з правага боку заходзіцца, да, там ёсць хвіліна малітвы, ёсць гэтая зорка, туды да яе можна дакрануцца, зноў жа трэба стаць на калені, так сагнуцца, і пазней выходзіцца з левага боку. І кажуць, ну, па такой традыцыі, там, нейкіх дамовах, што з левы бок, з левага боку заўсёды без нейкай чаргі могуць уваходзіць усе католікі армянскага абраду, то есть чарга ўся затрымоўваецца, і тады заходзяць вернікі армянскага абраду. Гэта называецца статус-кво, так было дамоўлена, каб не было нейкіх там непаразуменняў, то не спускаецца на асабістую там малітву. Цікава. Да, ось так, як бы, і сапраўды ты спускаешся у такую пячору, там вельмі так, ну, паталок гэта невысокі, зноў жа, як бы, прадставіць гэта, як гэта было ось насамрэч, ну, складана, толькі нам вера дапамагае, што сапраўды гэта месца. Вы папярэдзілі маё наступнае пытанне. Христос, да. Сапраўды, вось гэтая пячора, так, яна выглядае, ну, ўжо сучаснай мовы кажуць, што не як тая пячора, так, у некую скале. Не, там ёсць алтары, там ёсць такія шматлікія. Яна невялікая. Невялікая, да. Ці маглі змясціцца там Марыя, Юзаў і так далей, да? І нават мог бы змясціцца як бы і статак, да, то есть такой, ну, невялікі там, да, то есть такі, але яна на гэта дазваляе. То есть, месца, дзе была калыска, дзе былі яслі. Як гэта выглядае? Як это выглядае, гэта крыху асобна, то есть, да, то есть гэта такая, цяпер гэта ввогуле зроблена так сімвалічна, там, да, то есть, гэта бы тут Марыя нарадзіла і ў гэтае месца як бы паклала, да, то есть, так, ну, буквально некалькі там метраў, да, што можа там было цяплей, бліжэй вогнішча, я не ведаю, там, да, то есть, можа таму, то есть, як бы гэта ясліны крыху ў іншым месцы, дзе сама ось гэтая зорка, да якой можна дакрануцца, лажыць руку, да, ось і над гэтай зоркай шматлікія лампкі такія аліўныя, да, то есть запаленные, то есть ты зойдзеш якую святыню, внутры там нейкая пячора, там цяжка гэта надо прадставіць. Усё сучасна выглядае. Да, сучасна малітоўна, так, да, канешне, крыху можа гэта такі натоўп людзей, там такая атмасфера мала малітоўная, каб затрымацца, но але калі туды прыходзіць, напрыклад, познім вечарам, не ў часе такіх вялікіх месяцаў, калі ўсе пілігрымы там хрысціянскія вандруюць, то сапраўды ты можна прыйсці там вельмі ціха, спакойна, ты можаш нават спакойна сесці і маліцца, і ніхто табе не будзе перашкаджаць. А наступнае мае такое пытанне, а куды ж дзелись менавіта вось яслі? Бо там месца, дзе яны стаялі, так? І гэта, ну, кажуць, грот яслей. А самі яслі, сама калыска куды дзелася? Ёсць там такое меркаванне цікавае. Гістарычна, канешне, зноў жа 4 стагоддзе святая Елена, яна выязджае, то есть з Рыма свайго сына, каб з гэтым падарожжам, слядамі, крокамі Хрыста, яна Саліўчыну хацела гэта ўсё сама дасведчыць, убачыць, дакрануцца. І, безумоўна, гэта яна усе магчымыя рэліквіі, якія да сённяшняга дня там большай час існуюць у Рыме, то есть гэта яна іх прывезла, і тым больш, ну, як бы па гістарычным звесткам, што святая Елена, яна прывезла гэтыя дошкі гэтых ясляў. І яны захоўваюцца ў базыліцы Санта-Марія-Маджоре, да, то есть і там заўсёды у Рыме ў часе адвенту і Божага нараджэння усе тут католікі і людзі добрай волі вандруюць туды, каб каля гэтых ясляў памаліцца. І, канешне, мы можам мець сумнівы, ці сапраўды гэта былі тыя яслі з гэтага гроту. Заўсёды ў хрысціянстве ёсць такое меркаванне, што гэта не важна,
сама як бы рэліквія, звязда, вось нейкая частка там ці крыжа, ці гэтых ясляў, ці нейкі там ад цярновага венка таксама, да, то есть частка. Але тое, што людзі атрымоўваюць у гэтым месцы, да, Божае благасловенне, здзяйсняюцца цуды. І таму, калі яна туды прывезла, да, змясціла у базіліцы Санта-Марія-Маджоре, людзі атрымоўвалі розныя Божыя ласкі, благасловенні, цуды, да. І таму гэтыя рэліквіі так лічацца, да, што яны маюць сапраўды моц, і іх выбірае як бы Бог, да. Такім чынам у нас атрымоўваецца, што ўвогуле мы маем аж 2 месцы, якія вельмі цесна звязаныя з нараджэннем Езуса. То есть менавіта Пячора, дзе ён нарадзіўся, і менавіта вось месца, дзе знаходзіцца яго калыска. Так. Гістарычна, то есть, дзе сапраўды Христос нарадзіўся, да, гэта, безумоўна, Бетлеем. Да. А ўжо так як бы практычна дакрануцца да гэтага месца, калі няма магчымасці паехаць туды, ведаем, што чалавек атрымоўвае праз веру, то гэта ёсць менавіта гэтая рэліквія, гэта месца выбранае базіліка Санта-Марія-Маджоре. Добра. Отец Вадим таксама мае такое ось пытанне, але спачатку распавяду такую гісторыю. Мне ёй таксама распавялі. Яна датычыцца маленькай дзяўчынкі, ёй было гадоў 5 ці 6 на той момант. Вось, і гэта ўжо быў наступны дзень, напэўна, пасля пастэркі, ўжо Езус ляжаў у калысцы, так, і вось яны прыйшлі на імшу з бацькамі, і пачалася імша, яна пачала ўсіх спыняць і казаць, што вы робіце? Ён ж спіць. Паглядзіце, ён маленькі, ён ляжыць у калысцы, у яго заплюшчаны вочкі, трэба яго накрыць, бо яму халодна. Чаму ён распрануты, чаму няма на ім адзення. І вось такое захапленне гэтай дзяўчынкі. Мне цікава, што, па-першае, дарослыя згадзіліся, так, нечым там некую кодрачку яму там зрабілі гэтаму маленькаму Езусу. І сапраўды ўсе сцішыліся, размаўлялі вельмі так ціха, павольна. Вось, бо менавіта яна казала, вы ж паглядзіце, ён ж заснуў. А для мяне гэта вельмі цікава. Па-першае, гэта такі, дзіцячы такі досвед, так, і часам, калі кажуць, што вось нейкая анекдотычная сітуацыя, сапраўды так, але у той жа час гэтая маленькая дзяўчынка, яна ставілася да яго як да жывога, сапраўды толькі што народжанага, маленькага, жывога хлопчыка. Яго трэба было адзець цёпла і не разбудзіць. Да чаго я ўсё гэта распавядаю? Вось людзі, якія прыходзяць у касцёл падчас Божага нараджэння, што яны павінны адчуць, што яны павінны, можа, не такое дакладнае слово, але ж ўсё ж такі ўжываю яго, адчуць, пабачыць, што павінны ўзяць з сабой да хаты. І калі задалі гэтае пытанне, мне, конечно, прыйшло адказ. Христос вельмі часта і паўтарае, і нам, і апостолам паўтараў гэта, што мы маем быць як дзеці. І прыклад гэтай дзяўчынкі... Не павінны пабачыць просто стаенку і пайсці да хаты, так? Конечно. І таму гэта дзяўчынка надлюстроўваць, да, гэтую прастату веры чалавека, да, то есть, што сапраўды Христос нараджаецца у гэтым месцу, ён прыходзіць у гісторыю тут і цяпер, да, і мы гэты момант узгадваем, да, то становіцца для нас як бы такім не толькі сімвалам, але сапраўды гэтай рэчаіснасцю, што ён нараджаецца нанова, прыходзіць у гісторыю нашага жыцця. Мы ідзём, да, па нашым жыцці. А што павінны ўзяць з сабой, то есть пасля, я думаю, што яны павінны ўзяць менавіта Хрыста з сабой. То есть вельмі часта гэта паўтарае гэты вобраз на сваёй пропаведзі на Божае нараджэнне, што Христос не жадае ляжаць, заставацца ў святыні. Канешне, мы лёгка прыйсці і сказаць, спяваць мы тут калядкі, памахаць ему рукой, узрушыцца, усцешыцца, але Христос хоча быць у нашым сэрцы разам з намі, і мы яго забіраем адсюль і ідзём у сваю гісторыю жыцця, да, то есть, дзе мы жывём. І каб напаўняць гэта ягоным словам, то есть ягоным дзеяннем, а не пакінуць яго тут, тых жыві тут сабе ў касцёле, там ці ў капліцы, ці ў гэтых яслях. І, то гэта маё найлепшае пажаданне усім дарослым і сабе, і вам таксама. Дзякуй за такое добрае пажаданне. Будзем забіраць яго да хаты.
Айцец Вадзім, ці ёсць нейкі такі план, ці увогуле ёсць нейкі такі, магчыма, нейкая такая папера з загадам, як павінна выглядаць стаенка? Ці ўсё ж такі ёсць дырэктывы клімату, напрыклад, нейкія асабістасці таго ці іншага там народа, краіны? Распавядзіце пра гэта. Ну, думаю, што найлепш задаваць гэтае пытанне, альбо зададзім яго святому Францішку, які гэту традыцыю адчуў у сэрцы, што трэба рабіць увогуле гэтыя яслі, якія б яны маглі крыху аддаваць гэту атмасферу Божага нараджэння. Але, конечно, падказвае эта гісторыя, просто што чалавек, безумоўна, яму цяжка было зразумець і чытанне, да, то есть апісанне гэтага, сканцэнтравацца. І ўвогуле, тагачаснасць гісторыі паказвае, што людзей евангельзіравалі праз вобразы, праз архітэктуру. Ну і таму у касцёлах, напэўна, больш, канцэнтраваліся ў будаўніцтве, то есть нейкія іншыя праўды, звязаны з жыццём Хрыста. Хаця ёсць і фрэскі маляваныя, звязаныя з нараджэннем Хрыста, але ён вырашыў это, напэўна, зрабіць такім чынам. Канешне, канонаў такіх няма, але, на жаль, то есть фальклор чалавечы, ён можа, конечно, быць, перабольшваць пэўныя справы, і мы больш канцэнтруемся на, безумоўна, гэтай крыху нават штучнасці, бо гэта такая штучная справа Хрыста. Мы уладзім дэкарацыю, такую нібыта, некую інсталяцыю, так? І гэта дэкарацыя, інсталяцыя, яна, на жаль, наш позірк, наше сэрца, яна цягвае нас ад самага важнага, то есть, што з'яўляецца нараджэннем Хрыста, это нараджэнне Хрыста, які прыходзіць на алтар падчас кожнай святой імшы. І таму, канешне, можа, ёсць прадпісанні касцёла па будаўніцтве дакладнай, дзе павінен быць табернакулем размяшчацца. Няма такой запісу, як павінен размяшчацца, у якім месцы павінен размяшчацца, то есть батлейка, па-рускі вярцеп, ці гэта быць пад алтаром, ці ў асобным месцы. Але гэта нас, безумоўна, хто это робіць, павінен мець такое багаслоўскае бачанне, каб эта дэкарацыя нас вяла да алтара, да Эўхарыстыі. Мела такі хрысціянскі сэнс. І сапраўды, каб цяжка сканцэнтравацца на святой імшы, то есть на госты, на целе Хрыста, на іконнай крыві, калі, напрыклад, збоку там штосьці мігацець, журчыць, да, то есть, і дзеці, конечно, цягвае увагу падчас літургіі. Я думаю, што это, такую дэкарацыю мы можам сканструіраваць з вамі на вуліцы, так, да, і якую людзі будуць глядзець, падзіўляць, прыходзіць. Але ў часе літургіі, то есть гэта Божае нараджэнне становіцца жывым, яно становіцца тут і цяпер. Да. Таму вось так. Дзякуй вялікі за адказ. Канешне, калі мы размаўляем пра стаенку або батлейку, паміж асноўных гістарычных ды хрысціянскіх персанажаў, якія мы там бачым, панну Марыю, святого Юзефа, немаўлятку, Езуса, пастухі, людзі іўдэі, іншыя асобы, якія наведалі Езуса ў той дзень, жывёлы, птушкі, анёлы і зоркі, часам удзяляюць увагу тром каралям, якія прыйшлі, каб адведаць народжанага цара. І яны прынеслі яму дары. Так вось, аднойчы я у такім чаце храмавых фларыстаў пачула такую спрэчку, вось мне яна здалася вельмі цікавай. Калі ж павінны стаяць фігуры гэтых трох каралёў, ці менавіта 6 студзеня, ці ўвогуле яны могуць стаяць загадзя і ўжо быць такой часткай інсталяцыі. Дарэчы, ёсць меркаванне, што калі ўжо ўжываюць асобы трох каралей, так, калі яны ўжо прыйшлі, то павінны тады быць яшчэ і вярблюды, на якіх яны прыехалі. Отец Вадзім, асобы трох каралёў, якія прыйшлі з дарамі да Езуса, ці павінны гэтыя фігуры стаяць загадзя, ці менавіта іх ставяць менавіта ў стаенку ў дзень святкавання? Ну, конечно, найлепш іх паставіць ужо дадаць у гэты дзень, у урачыстасць аб'яўлення пана, таму што адлюстраваць гэту гістарычнасць, прынамсі, і захаваць храналогію гэтых здарэнняў. У гэты дзень асвячаецца крэйда. Мы яе прыносім да хаты і пішам наступныя літары над дзвярамі. Што гэта за літары? Ёсць два меркаванні, якое ж праўдзівае? Ну, асвячаем не толькі крэду, таксама яшчэ золата і кадзідла.
Золото сваё трэба прыносіць. Так. Ну і яшчэ, канешне, па традыцыі тут нашай і ваду таксама асвячаем. Але крэда, якой пазначаем уваход нашых дзвярэй, канешне, гэта зноў жа успамін такі крыху, можа, біблійны з старога запавету, калі дзверы габрэяў былі пазначаны крывёй ахвярнага баранка, і туды не ўвайшла смерць, тады, калі яны былі ў няволі егіпецкай. Таксама тут мы пазначаем гэты вушак гэтымі 3 літарамі, зноў жа, напэўна, не імёнамі каралей, бо іх так па традыцыі там больш-менш неяк там памятаем, як Каспер, Мельхіор і Бальтазар, але мы абазначаем іх гэтымі словамі «Нехай Христос благослове гэты дом», да? «Христос менсионе бенедикат». І благословение нас Божие, то есть оно нас обороняет этой смерти такой души, да, то есть, якую, конечно, Христа мы с собой забираем у дом, и конечно, и он с нами и там, да, то есть это самое важное. Ну, или это, принамсі, такий вонкавы бачны знак, які мы, хрысціяне, пішам. І падзюся асабістым сведчаннем, напэўна, шматлікія хрысціяне з гэтым сустракаюцца, што калі вы пазначаеце свае вушакі, напрыклад, у кватэрах, і шмат хто гэты альбо задае дзіўныя пытанні, на вас коса глядзяць, вельмі часта гэта могуць сцёрці. Вось, у нас такі быў выпадак. Так, і для мяне гэта адзінае тлумачэнне вось такіх здарэнняў. Не для таго, каб мы крыху так схаваліся і спужаліся. Канешне, лепш было б напісаць ад стараны кватэры, там ніхто не будзе бачыць. Але гэта знак таго, што сапраўды гэты асвечаны мел, гэтыя словы, яны негатыўна дзейнічаюць на людзей, якія па нейкіх меркаваннях, прычынах, можа, сваё жыццё так больш прысвяцілі жыццю з жыццём злога духа. Да? І то есть злы дух вось так рэагуе на вось гэты напіс, што ён хоча яго проста знішчаць. Калі вы павешаце нейкія талісманы, там нейкія магічныя іншых, і это ім будзем перашкаджаць, толькі наадварот будуць радавацца. Але калі напісаць хрысціянскі, то для мяне гэта знак таго, што гэты абрад, то есть абрад такі наш, ён дзейнічае, ён такі, які нам дапамагае сапраўды несці благаслаўленне. Таму не трэба бянтэжыцца, пужацца, што хтосьці нам гэта неяк змазвае. Наадварот, да, папраўляем і пішам. Дарэчы, так, сапраўды часам гэтыя літары пужаюць, бо дакладна гэта мой уласны такі прыклад. Так? У нас рабілі там нейкія працы, і людзі, які прыходзілі працаваць, яны сціралі. Я зноў пісала. Заўтра яны прыходзілі, ось там дапамагалі, такі невялікі рамонт у нас быў, і яны зноў іх сціралі. Калі я кажу, што не трэба гэта рабіць, былі вельмі здзіўленыя. Так, гэта згодны з вами, да, што это так адбываецца, на жаль. Але я думаю, што мы павінны падаўжыць гэта рабіць, не зважаючы на гэтыя такія. Бо вера заўсёды, то есть яна заўсёды будзе нас ад гэтага адцягваць, будзе нас ставіць такія моманты асмяяння. За веру заўсёды чалавек будзе цярпець, да. А гэта, прынамсі, такая, штосьці вонкавае. А што тут жывуць хрысціяне, дарэчы, это вельмі добра дапамагае святару паглядзе, знайсці, дзе гэта сапраўды сярод гэтых памяшканняў, розных дзвераў, дзе няма ні званка, ні нумараў, вельмі часта ёсць, прынамсі, гэты напіс. Дзякуй вялікі за адказ. З Богам. Шчыра дзякую айцу Вадзіму за такі цудоўны аповед і адказы на ўсе пытанні. А вас, слухачы і гледачы радыё Марыя, віншую з надыходзячым раством. Жадаю, каб Божай моцай і вы былі моцнымі. З вами была Анастасія Аўдзевіч. З Богам!